Падобных справаў у гісторыі сучаснай Беларусі не было. Гэта цытата КДБ распавядае пра дзяржпераварот. І сапраўды падобнай колькасці жартаў, мемаў і высмейвання не было. Каб за сцэнары пра гомельскі пограб давалі ўзнагароды, то тут былі б усе шансы атрымаць адзнаку за найгоршы сцэнар. Над камедыяй паводле КДБ працавалі ажно 6 месяцаў, чаго не зробіш дзеля чарговай страшылкі і захавання улады, каб толькі гэты фарс не замяніўся ў трагедыю страты нацыянальнай незалежнасці. А Злучаныя Штаты аднаўляюць санкцыі супраць 9 беларускіх прадпрыемстваў. Вітаю спадарства, Сергей Падсасонны, і пра гэта ды не толькі ў нашым жывым эфіры цягам гадзіны. Военный переворот гражданские люди совершить не могут. Могут совершить только силовые структуры. Я не знаю, чего в подвал. Ни одного слова там, правда, нету. Белорусы из Киева подают привитание нашим родным медикам Беларуси. Разлука с родителями – это такая боль, это такая проблема и трагедия. И по факту получается, что наши власти воюют с детьми, а не со взрослыми. Больше всего меня зацепила агрессия и насилие. Поэтому я и вышла. Нехай живе наша спадщина і живе Білорусь! Ми разом, нас много, за нами перемога! Вельмі небяспечныя сігналы даходзяць з некаторых турмаў, з-за кратаў. Вязняў палітычных пачынаюць пазначаць рознымі колерамі. Гэта здаралася, але, як бачна, практыка існуе надалей і вяртаецца з новай сілай. Пра гэта паразмаўляем з гісторыкам, кандыдатам гістарычных навук Ігар Кузняцоў, ужо цяпер з намі на сувязі. Вітаю, спадар Ігар. Вітаю. Спадару Ігар, гісторык невыпадковы сёння ў нас у эфіры, бо хіба гэта справа, калі палітычных вязняў пазначаюць колерамі, з гістарычнай перспектывы выглядае вельмі небяспечна? Я думаю, что здесь можно приводить очень много примеров, но коль мы сравниваем сейчас в основном два режима, которые предшествовали нынешней ситуации в Беларуси, это нацистский и сталинский, как мы говорим, то эта практика началась в советских лагерях, и вообще-то практика помечать заключенных, там, где лагеря имели смешанный состав, то есть были лагеря и зоны, где содержали только политических заключенных, но были и случаи, когда одна зона была, где уголовники, другая зона политические. И поэтому здесь получалась ситуация такова, что помечать приходилось с какой целью? Всегда возникает вопрос. Ведь в нормальных, в кавычках, местах заключения помечает особо опасных уголовников, то есть склонных к побегу, склонны к применению насилия по отношению к своим сокамерникам
и ряд других моментов. Здесь же мы имеем то, что началось в практике советских мест заключения Соловков еще с начала 20-х годов, потом в 30-е годы продолжалось это все, находилось, как говорится, в поле зрения. И сегодня в Беларуси возрождается самая негативная традиция гулаговские. Поэтому в данном случае вот эта практика, но еще можно привести период нацистской оккупации, когда помечали звездами Давида тех, кто содержался в гетто и в других местах заключения. То есть получается по аналогии нынешние политзаключенные, хотя на сегодняшний день объявлен статус, насколько я знаю, 352 политзаключенных, конвейер репрессивный не останавливается, места содержания будут наполняться новыми заключенными, и поэтому с точки зрения именно обеспечения так называемой безопасности, я имею в виду, что значит безопасность? Дело в том, что сейчас немножко другие условия, и администрация больше боится теперь контакта вот этих политзаключенных с так называемым общеуголовным элементом. И мало того, с какой целью помечают? Для того, чтобы эти люди находились в постоянном поле зрения не только администрации мест лишения свободы, но и тех, кто работает на них. Фашыстоўская сістэма, таксама сістэма ГУЛАГу, пра якую вы кажаце, гэта ўсё практыкі вядомыя. Лукашызм, які аднавіўся ў 21 стагоддзі, ён таксама наследуе гэтыя практыкі, як бачым. А вось будоўля лагераў таксама гэта хіба тая ж самая практыка, тое, што улады ў Беларусі меліся рабіць і невядома, ці спыніліся з гэтай ідэяй. Для вас, як для гісторыка, якую рэакцыю гэтая навіна выклікала, калі стала вядома, што маюць будавацца лагеры? Ну, вообще-то, скажу я так, я переживаю эти события как в двойном, в тройном размере больше, чем другие, потому что я 30 лет занимался этой темой. И мне казалось, что она уже ушла в историю, что больше не будет лагерей, не будет политзаключенных, ну и так далее и тому подобное, как говорится. Здесь вопрос стоит о том, что сегодня невозможно вообще спокойно воспринимать это. И потом, ну, когда мы уже сказали, все, ГУЛАГ ушел в историческое прошлое, в 1954 году, в 1956 году он прекратил фактически свое существование, остались лагеря, но традиции эти гулаговские продолжались частично в Советском Союзе, и самое печальное, что вот подготовка этих там 2 лагерей, которые мы знаем, для приема уже в массовом количестве заключенных, вы знаете, в 21 веке мне как специалисту комментировать очень сложно. В том плане, что это не соответствует никаким ни стандартам, ни морали никакой. Поэтому это то явление, которое вызывает только возмущение. Вось вы кажаце, шмат гадоў займаецесь гэтай тэмай, думалі, што ніколі яна не вернецца на практыцы. Сапраўды, калі грамадства ведае досвед Халакосту, калі грамадства ведае досведы ГУЛАГу, які адкрыўся зусім жахам, чаму раптам улада лукашэнкаўская вяртаецца да гэтых практык? Як такое магчыма ўвогуле? Тым больш, што мы ўвесь час падкрэслівалі ў мірнай Беларусі. Я скажу, что я не раз говорил о том, что меня эта тенденция очень настораживает. Это было и 15, и 20 лет тому назад, и даже вот когда пик статей по репрессивной тематике, скажем, по исторической тематике, именно в 95-96 году пошел на спад, и я всегда говорил и обращался и к журналистам, и к своим коллегам, ни в коем случае нельзя, чтобы эта тема ушла в небытие. Надо постоянно напоминать и о лагерях, которые были, и о пытках, которые были. Мне всегда говорили, это уже тема прошлая, она никогда не возродится, и даже вот мне всегда запоминалось, журналисты мне говорили, эта тема сегодня уже не модная. Поэтому вы со своими знаниями, где хотите, там их применяйте. Оказалось, что за эти годы получилось, что власть сделала все возможное, чтобы в учебниках по истории эта тема исчезла, или она была представлена в искаженном виде. Но я процитирую буквально одну фразу из учебника истории для высших учебных заведений 1917 года под редакцией Новика. Там написано о репрессиях, что ряд историков искусственно завышает цифры и масштабы репрессий, которые были в советское время, и делается это с одной целью
для дискредитации мировой системы социализма. Ну как можно себе представить, 17-й год, мировой системы социализма уже 20 лет нет, а ее все еще дискредитируют. Поэтому у молодежи, которая сама не интересовалась, там не проявляла инициативу, изучив школьный курс, изучив вузовский курс, у них о этих страшных лагерях, пытках ничего, в принципе, в сознании не было. И поэтому, когда все это началось, вот эта волна, именно с августа прошлого года, то тогда вдруг начали вспоминать, а было ли это в нашей истории? И увидели, что было, и даже по некоторым формам и методам нынешние потомки тогдашних НКВДистов превзошли даже своих собратьев. На жаль, гісторыя мае ўласцівасць паўтарацца, і сёння таксама яшчэ адна вельмі важная гістарычная дата. 78 год таму, роўна 78 год таму ў гэты дзень адбылося паўстанне ў варшаўскім гета. Гэта таксама тая самая гісторыя. Дзякуй вам за гэтую размову. Ігор Кузнецоў, вядомы гісторык, з намі на відэасувязі. Мы ж працягваем працу. Страшныя словы, поўныя адчаю. Я павешуся, напісала Алена Маўшук свайму мужу Сергею Маўшуку, калі пракурор запатрабаваў для сужэнцаў да 6,5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Іх 5гадовую дачку Карыну забралі ў дзіцячы прытулак. У верасні 10гадовую дачку Алены Ангеліну забралі ў прытулак, аднак пазней яе пад апеку ўзяла Хросная. Карына ж увесь час да пачатку суду знаходзілася разам з татам. Алена Маўшук знаходзіцца за кратамі з 10 жніўня. Цытата: «Голая, босая и побитая». Так сукамернікі Алены апісвалі мужу Сергею стан жонкі пасля яе затрымання. Праваабаронцы прызналі яе палітзняволенай. Сужэнцаў і яшчэ 12 чалавек судзяць за ўдзел у масавых беспарадках, якія адбыліся ў Пінску 9-10 жніўня мінулага году. Пракурор патрабуе для іх ад 5,5 да 6,5 гадоў пазбаўлення волі і сумарна больш за 500 000 рублёў кампенсацыі маральнай шкоды для 109 міліцыянтаў і чыноўнікаў, якія, ізноў жа цытата, перажылі страх, прыніжэнне, боль і сорам праз перажытыя падзеі, страцілі сон, спакой і апетэт, адчувалі і адчуваюць трывогу. Канец цытаты. Частка міліцыянтаў, якія захавалі хоць неякае сумленне, ад кампенсацыі адмовіліся. Прысуд па пінскай справе мае быць абвешчаны ўжо 30 красавіка. По факту получается, что у нас наказывают в первую очередь детей. И дети, которые, в принципе, ни в чем не виноваты, остаются без попечения близких и родных людей. Разлука с родителями – это такая боль, это такая проблема и трагедия. И по факту получается, что наши власти воюют с детьми, а не со взрослыми. И за грехи и ошибки взрослых расплачиваются малолетние дети. И я вообще считаю, что нанесена детям такая моральная травма, которая может никогда, в принципе, не скомпенсироваться. Если их самосудят, так с детьми это вообще будет проблема. Во-первых, детей деть некуда. И самое худшее, что их может дать, это приют. Они находятся, это вообще, во-первых, дети будут вспоминать мать, это, во-первых, идет такая психика, давление на детей получается, им будет такая травма психическая, что они по столько лет не будут видеть ни папу, ни маму. А что касается, он, конечно, возьмет заботу о детях, но лучше, чем отец и мать, никто не заменит родителей. Мы ведем активный поиск. Дело в том, что насколько известно, что средняя девочка уже находится в опекунской семье. И для младшей девочки также мы ведем поиски. Есть претенденты из города Пинска, из других городов. Конечно, это будет официальная процедура, но мы помогаем им и в сборе документов, и в сборе информации, и будем сопровождать до тех пор, пока ребенок не найдет себе семью. Там, короче, на видео видно и слышно, что там была дана команда, вроде команда была к бою, стрелять, окружаем всех, задерживаем всех. Я считаю, что народ, наверное, испугался. Вот таких команд, видимо, была принята так называемая активная фаза, чтобы пошло такое противостояние пошло.
Я считаю, что, конечно, данная статья предусматривает наказание от 3 до 8 лет. Вот. Но поэтому сроки, я не знаю, наверное, завышенные сроки. Я буду надеяться, что все-таки суд примет адекватное решение. Вот. Они будут примет само, чтобы их оправдать, или хотя бы были сроки минимальные. Он не вышел, не сказал людям, вы что... Подождите, что вы закрываете? Стойте! Позовите старшего! Позовите старшего, говорю! Я считаю, что адвокаты ведут себя очень правильно, вот именно они пытаются добиться этой истины. Вот, они так ведут себя правильно. А суд, пока непонятно, как суд ведет себя так. Ну, там очень много противоречий, не знаю, как это вот выразиться. Трагедыі людзей у пінскай справе, безумоўна, да яе мы будзем яшчэ вяртацца ў нашых выданнях і будзем сачыць таксама за тым, што адбываецца з гэтымі сем'ямі. Няма межаў абсурдаў у праваахоўнай альбо гэтак званай праваахоўнай сістэме Беларусі, калі выклікалі позвамі ўжо следчыя памерлых, напрыклад, у Берасці гэта здаралася, а вось у гарадскім пасёлку Карэлічы на Гарадзеншчыне выклікалі позвай, увага, 8гадовую дзяўчынку. Усе падрабязнасці гэтай справы абмяркуем з грамадскім актывістам, беларусам Романам Пякарскім, які ўжо цяпер у нас у студыі, бацька дзяўчынкі, уласна кажучы, вітаю вас. Дзень добры. Выклікалі вашу дачку 8гадовую позвай. Што яна парушыла, што стала крымінальніцай, ці не ведаю? Сапраўды, я не ведаю, што ў іх адбываецца ў гэтым следчым камітэце, але на мінулым тыдні моя маці атрымала 2 позавы. Адзін быў скірованы да майго бацька, інваліда першай групы, а другі быў накірованы менавіта да маёй дачкі, якой 8 гадоў. Яна не пражывала ў Беларусі, яна не з'яўляецца грамадзянкай Беларусі. Яна мае польскае грамадзянства, так? На жаль, яшчэ не. Зараз яна грамадзянка Украіны, але яна мае польскае карэнне, ёсць карта паляка, і тут яна ходзіць пастаянна. Але беларускага пашпарту у яе няма. Як так атрымалася, што у Карэлічах прыйшла позва на 8гадовае дзіця? Раней я бы падумаў, што гэта можа быць памылка, што гэта можа быць жарт, але зараз у сувязі з тым, што адбываецца ў Беларусі, я думаю, што гэта спроба запалохаць, спроба напужаць менавіта мяне, таму што таксама я раней не прыдаваў гэтаму увагі. Яшчэ ў студзені гэта года мяне папярэдзілі, што і міліцыя, і следчыя органы Карэлічыны менавіта будуць прымаць нейкія спробы, каб запалохаць і паўздзеяць на мяне праз дзяцей. З'яўлялася інфармацыя, што супраць вас таксама ўзбуджаная крымінальная справа, але невядомы артыкул, паводле якога? Сапраўды, ёсць, і мяне таксама папярэджвалі з розных крыніц, што на мяне ўзбуджана крымінальная справа, яна вядзецца, і таксама пацвердзілі ў следчым камітэце маёй матусі, што ёсць справа і будзе ператрус у маіх бацькоў, але артыкулы, па якому яна заведзена, на падставе чаго, невядома. Усё, што было у следчых, гэта маёй матусі паказалі раздрукованыя нешта з інтэрнэту і сказалі, што гэта пішу я. Але за што, як вы мяркуеце, гэтая справа ўвогуле можа быць? За артыкулы, якія вы пісалі? Ці... Можа быць за артыкулы, але ў сягонняшняй Беларусі ёсць, там большасць засталася такіх працаўнікоў міліцыі, якія хочуць на гэтай хвалі паднесціся некуды, і яны шукаюць везде, дзе можна, усюды, дзе можна, яны шукаюць некія злачынства, некія ўсё мажлівае, каб толькі прасунуцца недзе. У выніку прасунуліся, трапілі ў абсалютны абсурд, калі запрасілі 8гадовае дзіця, выслалі позву. Зрэшты, на гэтай позве ці год нараджэння яны года нараджэння не прапісвалі. Прапісалі адрес, дзе яна прапісана ў Карэлічах, дарэчы, дзе я і бацькі таксама пражываюць, і яе імя па бацьку.
То бок упадаем у чарговыя такія абсурды ў пошуках вось гэтай славы для сябе, і вось гэтая слава прыйшла ў выніку. Ці будзеце вы падаваць нейкую скаргу на гэта, разбірацца ў гэтай справе? Ці гэта ўвогуле магчыма цяпер? Для мяне гэта зараз немагчыма, таму што я знаходжуся за межамі, і я думаю, што гэта не мае ў гэтым сэнсу, таму што падобная сітуацыя была з маім пляменнікам у прошлым годзе, яму 13 гадоў, яго трычы вызывалі позавам, рабілі ператрус у хатах, і моя сястра, маці вот гэтага племянніка, напісала скаргі, ніякай рэакцыі на гэтыя скаргі не было, і ніхто нічога... Але ў выніку гэтага хлопчыка 13гадовага забіралі на гэтыя допыты, ці як гэта выглядала? Так, забіралі на допыты, выклікалі позавай, прыходзілі да школы, у яго забралі тэлефон, без матусі, не павядоміўшы нічога. Яны там учынілі цэлую спецаперацыю. Адначасна былі обшукі у маіх бацькоў, у маей сястры, яна жыве акрэма, і адначасна прыйшлі міліцыянты ў школу да хлопчыка і забралі яго тэлефон і дапытвалі там. Бок атрымліваецца, што калі не могуць альбо могуць, але нешта ідзе не так, дабрацца да бацькоў, то тады дзеці робяцца закладнікамі. Вельмі шкада, але так. У гэтай сітуацыі. Выглядае так. Таксама былі факты, гэтыя факты ўжо вядомыя, калі выманьваюць пры дапамозе блізкіх, якія засталіся ў Беларусі з-за мяжы, што таксама вельмі небяспечна. Сёння сітуацыя ў Беларусі. Што гэта для вас? Для мяне гэта боль. Перадусім гэта боль людзей простых, якія пакутуюць, праз тое, што влады робяць, пра тое, што прадстаўнікі гэтых улад робяць са сваімі грамадзянамі, са сваімі суайчыннікамі. Але і я бачу і гераізм, я бачу моц людзей, я бачу незламны дух. Шмат маіх знаёмых, якія таксама перацярпелі гэта ўсё, і шмат хто ёсць такія, якія і былі і на Крэсціна, і былі у розных іншых месцах, але яны не хочуць здавацца, яны не хочуць з'язджаць, яны хочуць прадоўжваць барацьбу, і яны не будуць зупыняцца, і пакуль гэта не закончыцца і не будзе паложаны край гэтаму абсурду. Александр Лукашенко абвінавачвае ізноў заходнія спецслужбы, нібыта хацелі забіць яго, гаворыць пра тое, што тут Польшча мае нейкае да гэтага ўсяго дачынення. Напэўна, бачылі вы гэты матэрыял пра гомельскі склеп, пограб, пра які кажа Александр Лукашенко. Як успрынялі вы гэту навіну? Я бачу у яго страх. І ён маніпулюе, і маніпулююць. Таму што ён нікому не верыць. І гэтым вельмі добра карыстаюцца тыя, хто вакол яго, каб таксама нешта сабе ўзяць. А ён вельмі баіцца. Александр Лукашенко вельмі баіцца, але таксама вельмі пагражае, кажа, што калі вы тронеце маіх дзяцей, то там будзе невядома што. Вось гэта фактар дзяцей. Але чамусьці, калі размова ідзе пра дзяцей беларусаў, вось вашу дачку, калі дзяўчынцы 8 гадоў ёй дасылаюць позву, тут Лукашенко неяк не хвалюецца. Гэта на яго вельмі падобна, таму што за ўсё сваё прэзідэнцтва я не бачу, каб ён нешта зрабіў для людзей, для дзяцей. Ён рабіў для сябе больш за ўсё. І для сваіх дзяцей, напэўна. У яго ёсць свае дзеці. Жадаю, каб ўсё было спакойна ў вашай сям'і, каб больш ніякіх позваў 8гадовай дзяўчынцы не прыходзіла. Толькі запрашэнні на святы. Дзякуй вам за гэты візіт у нашай студыі. Спадар Роман Пякарскі, грамадскі актывіст, а таксама бацька 8гадовай дзяўчынкі, якая атрымала позву у міліцыю, на шчасце, туды не пойдзе. Тым часам іншая гісторыя. 30гадовая жыхарка Віцебску Ганна Куліева выхоўвае 4 дачок. Летась жанчына, абураная міліцэйскім гвалтам у краіне, узяла актыўны ўдзел у пратэстах. У выніку затрыманні, ператрусы, суды і вялізныя штрафы на агульную суму ў 160 базавых велічыняў. Як разлічыцца з дзяржавай, спадарыня Ганна папросту не ведае. Таму цяпер кабета і ейная маці шукаюць магчымасці аформіць банкаўскі крэдыт. Ужо цяпер гісторыя аднаго пераследу. Девоньки, доброе утро, встаем. Поднимаемся. Лисет,
Ну, Лиз, ну вставай. Пора, давай. Поднимаемся. Давай зубки чистить. А раньше до политики у меня вообще дела никакого не было. Я никогда не прикасалась к этому и не собиралась. Но выборы у нас были 9 августа, и когда я увидела все вот это происходящее, когда людей бьют, избивают, унижают, скажем так, меня это очень сильно зацепило, так как я всегда была против насилия. Ни в какой степени, даже в доме. Я никогда, как говорится, своих девочек не ругала, не била, не дай бог что-то. У нас на ровном месте все, решаем конфликты. И здесь, наверное, вот больше всего меня зацепила агрессия и насилие. Поэтому я и вышла. Для меня это было самое главное. Выходила часто. И на маршах была, ну, буду говорить как есть, да, уже меня судили по этим статьям, я организовывала какие-то мероприятия наши. Получается, что первый раз меня взяли 27-го, когда было дело 13. Обыск был около 12 ночи. Но когда мы уже были в РОВД, обыск, наверное, около часа был, может, чуть больше. Девочки мне уже потом говорили, что очень испугались. Мама, конечно, была в шоковом состоянии. Я ничего не буду говорить. По ее словам, она потом за ночь за это выпила все, что можно было выпить с успокоительных дома. Старшая дочка тоже даже локардин пила, она очень испугалась. Забрали флаги, забрали 2 ноутбука, планшет. Ничего на них не нашли, естественно, потому что ноутбуки это были детские ноутбуки. Им оставили, как говорится, доламывать до конца. 4 суда, 2 суда 9 марта по мне было. Здесь вот 5 моих постановлений по судам. 4 по части 2 и 1 по части 1. Ну вот постановил Кулиеву Анну Евгеньевну на основании части 1 статьи 23-34 КоАП подвергнуть административному взысканию. Общая сумма за все суды у меня 160 базовых. Осталось выплатить 130 базовых. Это 3770 получается. Оформлена рассрочка в суде. До каждого конца месяца я должна выплачивать определенную сумму. Как бы для нашей семьи это действительно очень большая сумма. Я что воспитываем все-таки детей, девочки. И вы же сами понимаете, надо и покормить, и обуть, и одеть. Это мы, взрослые, можем чем-то себе отказать, а детям ты не откажешь. Им же нужны и фрукты, Английский и будем овощи, повторять? и молочные продукты. Садитесь, приятного аппетита. Спасибо, мама. Также за садики надо же платить, и коммуналки оплачивать нужно. Это же все требует денег. Потому что с моими статьями я на работу до 100% не устроюсь. Кто захочет брать человека на работу, у которого есть 5 статей, по 23-34, из них 4 по организации. Планируем с мамой идти в банк брать кредит. Я никогда не просила помощи. И, наверное, не буду просить. Ну, как бы лично мне стыдно перед людьми за то, что я буду у кого-то просить помочь мне. Вось такая, спадарства, драматычная гісторыя. Спадарыня не просіць, але я асабіста вельмі прашу, калі хтосьці можа дапамагчы ў гэтай справе, то, калі ласка, зрабіце гэта. Бо, як бачым, гэтая дапамога вельмі важная і вельмі неабходная.
А ўжо цяпер прыглядаемся, а дакладней працягваем прыглядацца да справы нібыта замаху на Александра Лукашэнку, на ягоную сям'ю, а таксама на гэты гомельскі склеп пограб. Працягнем гэтую тэму з Сергеем Навумчыкам, дэпутат Верхоўнага Савету 12-го склікання, публіцыст і грамадска-палітычны дзеяч, ужо цяпер на відэасувязі з Прагі. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадару Сергей, з 94-го года замахі на Александра Лукашэнку, пачынаючы злёзны, не спыняюцца, колькі ён кіруе. Справа дзяржперавароту 2021 вас здзівіла ці больш рассмяшыла? Ну, гэтая справа могла б рассмяшыць сапраўды, калі б яна толькі не тычылася лёсу людзей. Тых траіх Кастусёва, Федуты і Зіньковіча, якіх ужо арыштавалі і якіх, магчыма, яшчэ будуць кагосьці арыштоўваць, таму што цалкам КДБ Беларусі дзейнічае па лекалах НКВД 30-х гадоў, а там мы памятаем, як проста як снежны ком нарастала колькасць так званых абвінавачаных, так званых замоўшчыкаў, там у замаху на Сталіна, на Кагановича, ці на Маленкова, ці на Молотова. Все гэта, так сказать, абсолютно просто повторяется. Конечно, калі б не лёс гэтых людзей, не іх сем'і, не іх блізкія, і ввогуле не тое, перад чым уласна Лукашенко ставіць беларускае грамадства, конечно, тут акрамя смеха, вот гэты фарс, гэтая буфанада, клоунада просто нічога не выклікае, тому што это просто абсолютно маразм, это просто сшыта, як кажуць, з белымі ніткамі. Там не трэба быць нейкім спецыялістам, аналітыкам, каб просто не пабачыць вось гэтыя дрэнна сшытыя кавалкі, просто прыдуманыя з правакацыі і з нейкіх надуманых высноваў. Але пры гэтым вельмі сур'ёзна распавядае не толькі КДБ Беларусі, не толькі Александр Лукашенко, але і ФСБ Расіі пра гэта ўсё, а прадстаўніца Міністэрства замежных справаў Марыя Захарова ўвогуле кажа, што гэта звязана з пражскім скандалам. Вось тое, што 18 шпіёнаў Чэхія высылае ў Расію, а Расія, адпаведна, 20 працаўнікоў дыпмісіі таксама высылае чэшскіх. І тут Захарова кажа, што гэтая высылка, вось гэта было патрэбна, каб прыкрыць, адцягнуць увагу ад замаху на Лукашэнку. Што пра гэта думаць? Ну, ведаеце, вуснамі спадарні Захаровай знешнепалітычнае ведомства Расіі ўжо шмат гадоў робіць заявы, якія просто вельмі далёкія ад рэальнасці. Тое ж самае вельмі далёка ад рэальнасці, вот гэта заява пра Прагу. Я зараз не буду падрабязна расказваць гэтую гісторыю, але калі ў двух словах, тут сапраўды была выкрыта група, это з таго, што сказана журналістам, бо было адназначна адразу сказана, што журналістам будзе сказана спачатку не ўсё. Але гаворка ідзе пра людзей, якія проста ажыццяўлялі, прычым не толькі ў Чэхіі, а па ўсёй тэрыторыі, па тэрыторыі развязу было сказана так, ці рыхтавалі ажыццяўляць тое, што можна кваліфікаваць як тэрарыстычныя акты. У Чэхіі гэта выбух, абсолютно рэальны, канкрэтны выбух, які просто мог пацягнуць за сабой дзесяткі, калі не сотні чалавечых ахвяраў. Ніякай сувязі вось да гэтай клоунады з затрыманнем грамадзянаў Беларусі, і адзін з іх грамадзян Амерыкі ў Маскве, гэта, безумоўна, просто абсолютна ніяк не мае. Але Маскве хіба вельмі на руку, каб гэтая авантура, гэтая сварка, спрэчка паміж Менскам і Вашынгтонам узмацнялася, бо стасункі беларуска-амерыканскія не самыя найлепшыя ўжо на працягу астатніх гадоў, а сёлета асабліва. І падавалася б, вось-вось Джулі Фішер, амбасадарка, павінна прыехаць у Беларусь за доўгія гады, але гэтага Масква хіба вельмі не хоча бачыць таксама?
Ну, безумоўна, з самага пачатку ўжо не першы, вот мы нават вымяраем это дзесяцігоддзямі, з самага пачатку, як быў прыведзены да ўлады Александр Лукашенко, Кремль проста імкнуўся па кавалках адразаць суверэнітэт, абмяжоўваць суверэнітэт Беларусі. Прычым я падкрэслю, што гэта пачалося нават не з Пуціна. Это ўжо было пры, скажем так, познім ці там сярэднім, як назваць, Ельцыне. Гэта было і сустракала, мы ведаем і бачылі, і зараз бачым поўнае разуменне Лукашэнкі. Ён наадварот не проста наўздагон бежаў за Кремлем, а ён апярэджваў у сваіх гэтых інтэграцыйных памкненнях. Натуральна, для Масквы вельмі выгодна, каб псаваліся адносіны, але я скажу, што найбольшы псавальнік такіх адносінаў Беларусі з ЗША, дакладней так, афіцыйнага Менску ЗША, бо паміж амерыканскім і беларускім народам адносіны не могуць быць дрэннымі. У Кангрэсе ЗША ёсць бюст Тадэвуша Касцюшкі, у Нью-Йорку ёсць бюсты Янкі Купалы. Зараз беларуская грамада ў Нью-Йорку таксама збірае грошы, каб усталяваць бюсты Каліновскага і Касцюшкі. А вось самы такі псавальнік, такі традыцыйны адносінаў паміж афіцыйным Менскам і Вашынгтонам, гэта, конечно, Лукашенко. Можна шмат што прыгадаць. Можна прыгадаць збіты паветраны шар у 95-м годзе, можна прыгадаць рознага кшталту заяву, высылкі паслоў і гэтак далей. Таму, ну вот это, як ведаеце, у дзіцячых прымаўцах, хто табе сам сабе. Але, да, безумоўна, вы цалкам маеце рацыю, безумоўна. Для Масквы гэта выгодная сітуацыя, каб, так сказаць, ну, цалкам кантраляваць Менск, цалкам кантраляваць Беларусь. Гэтаму тут кожны гулец выкарыстоўвае вось гэты тэатр абсурда на сваю карысць, хіба найбольш выйграе ў гэтым ва ўсім Масква. Спадар Сергей, для вас, як для чалавека, які ў 90-е гады не толькі змагаўся, але і дайшоў да гэтай незалежнасці, а вы адчулі гэтую незалежнасць, бачылі на свае вочы бел-чырвона-белы сцяг, які ўносілі ў парламент і гэтак далей. Сёння ці не ўзнікае адчуванне страху за тое, што вельмі маленькі крок да страты гэтай незалежнасці? Ну так, безумоўна. Ввогуле, вось гэтыя падзеі, якія зараз мы бачым, яны, конечно, вяртаюць да, ну, напрыклад, вось тое, што мы называем зараз мы прыгадваем гэты захоп, арышт, так званую спробу замаху на Лукашэнку. Ну, гэта мне абсолютно нагадывае чэрвень 94-го года, так званы стрэл пад Лёзна, калі нібыта быў зроблены замах на кандыдатаў прэзідэнта Лукашэнку. Мы ведаем, што ён паўплываў вельмі моцна на тое, каб Лукашенко быў прыведзены да ўлады, каб людзі за яго, вось яго хацелі забіць, бо ён за народ, дык мы за яго прагаласуем. Ну, так глядзіце, да? Вот літаральна праз 2 тыдні Лукашенко пасля гэтага стрэлу быў абраны прэзідэнтам. У яго руках было ўсё, прокуратура, значыць, КГБ, МВД, все што заўгодна. І дзе следства? Дзе гэтае следства? Хто ж цябе хацеў забіць? Хто ж замах рабіў на цябе, так сказаць, народнага заступніка? Дзе гэтыя матэрыялы? А депутаты БНФ падымаліся на трыбуну і казалі: дайце нам матэрыялы, пакажыце, хто ж на Александра Григорьевича замахаўся. Не, все забыта. А забыта таму, што это была ад пачатку да канца фальсіфікацыя. Ніхто ў яго, там, акрамя полуп'янага Цеценкова, значыць, хто там яшчэ быў, Шейман, Кучынскі, ехалі, Сініцын у гэтым Мерседесе, самі яны все арганізавалі. Той ж самы, такі вот фарс мы бачым і цяпер. Але драматызм сітуацыі якраз такі ў тым, што вот калі той стрэл прывёў, псеўдастрэл прывёў да улады Лукашэнку, то вось цяперашні гэта псеўдазамах. Ён сапраўды можа каштаваць Беларусі незалежнасці. Я маю на ўвазе, што вот гэтыя заявы Лукашэнкі пра дэкрэт, які ён там хоча падпісаць, ужо аналітыкі гадаюць, што ж там будзе падпісана, все што заўгодна называюць. Ад увядзення надзвычайнага становішча ці размяшчэння расійскіх ваенных баз,
ці нават пераходу да манархіі, ну можна, вот я просто нічому не здзіўлюся, нават калі будзе загад далучыць там Беларусь да Марса, так сказаць, ну ці зрабіць яе часткай там, не ведаю, Астраханскай вобласці, вот мяне тут, паверьце, вот уже все мы бачылі, да, не здзівіць. Але насамрэч ситуация дрэнная тым, что вот зараз, конечно, калі Лукашенко апынуўся просто в абсолютно такой ситуации полной залежности от Кремля, полной залежности от Путина, мы бачым, что Москва и будзе выкарыстоўваць гэтую залежнасць. И можно чакаць, безумоўна, и размяшчэнне тут войскаў. Лукашенко можа попросить павялічыць тут военную, ну, зрабіць дакладней военную прысутнасць, 2 аб'екты военнай Беларусь ужо мае. И гэта, конечно, можа просто прыспешыць вот гэтую анексію. Шчыра кажучы, я не думаю, каб вот Беларусь цалкам была паглынаная, значит, Россией стала нейкай, так сказать, ну, вобласцю России, ці там 6 вобласцей. Все ж таки наўрад ці гэта адбудзецца. Але вось, что Беларусь может быть вернутая до статуса БССР, скажем, образца 1978 года, да, якая мае свой сцяг, якая мае свой герб, якая нават член ААН, БССР была членам ААН, то так, гэта мы можем сапраўды бачыць. Гэта нешта падобнае можа па мадэлі Чачні, калі Рамзан Кадыраў перастаў называцца прэзідэнтам, так, а стаў старшынём Чеченскай рэспублікі, бо прэзідэнт нібыта толькі адзін, гэта Владзімір Пуцін для яго. Вось, мае усе плюсы, апроч аднаго мінуса, што не з'яўляецца чечэнам, так кажа Рамзан Кадыраў. Вось, можа, Александр Лукашенко таксама пойдзе па гэтым шляху, здыме з сябе гэтае паўнамоцтва, перастане называцца прэзідэнтам, як ён сябе называе, а будзе проста кіраўніком нейкай аўтаноміі ці яшчэ неяк? Ну, цяжка казаць, што ён там сабе думае. Тут трэба быць, так сказаць, ну, мець пэўныя веды ў сферы псіхааналізу, каб улезці ў свядомасць Александра Григорьевича. Я такімі ведамі абсалютна не валодаю. Я вот только вот что могу сказать, что вот я зараз скончыў кніжку про 96 год. Гэта фрагменты вот того года, калі Лукашенко подписывал с Ельциным дамову, калі мы с Поздняком апынуліся в эміграцыі, калі быў праведзены так званы рэферэндум 96 года. И вот как раз таки я просто дзень за днем адсочыў, як ішлі вот гэтыя падзеі з рэферэндумам 96 года, так званым рэферэндумам, як вот просто ішло гэтае знявечанне, зневажанне Конституции, крок за кроком. И безумоўна, что уже вот тады, в 96 годзе, я нават не прыгадываю про 95, калі былі збіты депутаты в зале парламента, але вот нават гэты Верховный Совет, там, 13 скліканне, які пачаў з таго, што просто, ну, высцілаўся літаральна, там, за выключэннем некалькіх депутатаў, высцілаўся перад ім Шарэцкі, які просто, ну, зусім пагаджаўся з Лукашенко, абсолютно зусім. Ён з гэтай структурай не здолеў знайсці, ну, мінімальнага паразумення. Мы ведаем, што Верховны Савет ён распусціў. Між іншым, вось, дзе быў, калі ўжо говорыць пра дзяржаўны пераварот, так это вот 95 год збіццё депутатаў, як пачатак, і вот завяршэнне гэтага так званага рэферэндума, калі была знявечаная Конституцыя. І калі мы прыгадаем з вами, хто ж тады сеў за стол перамоў з Лукашенком, побач з Лукашенком, Шарэцкім і Ціхінем, якія не мелі права ввогуле з ім садзіцца, ну, прававое, я маю на увазе права, то мы побачым, што усадзілі іх за гэты стол. Ніхто іншы усадзіў, як Москва, як Кремль, прыехаў дэсант з найвышэйшых асобаў России, спикер парламента, премьер-министр. Гэтым разам, на жаль, зноў Москва спрабуе гуляць гэтай беларускай незалежнасцю і тым, што Александр Лукашенко, самае галоўнае, ненавідзіць свой уласны народ, што мы усе кожны дзень бачым і чуем з ягоных словаў. Дзякую вам за гэтую размову. Сергей Наумчык, депутат Верховнага Савету 12-го склікання, быў з намі на сувязі з Прагі. Мы працягваем. Лукашенко заявіў, што яго дзяцей хацелі пасадзіць у склеп у Гомельскай вобласці. Як вы думаеце, чаму менавіта ў склеп і чаму менавіта ў Гомельскай вобласці? Жыхары Гомеля, канешне.
Я считаю, это бред. И если анализируя новости, военный переворот гражданские люди совершить не могут. Могут совершить только силовые структуры нашей белорусской армии, российской армии, чьей не знаю. Не знаю почему. Я считаю, что это ни одного слова там правды нет. Ну да, какой-то сром, да. Ну а то, что да, охота на семью, это я слышал, и я отрицательно к этому отношусь. Но я думаю, что похищение детей – это худо. Это не очень. То есть, политику нужно оставить. Вот дети отдельно, политика отдельно. В Гомельской области, я не знаю, это я первый раз слышу. Он в Минске живет, а дети не знаю, куда и где они живут. Не знаю, может, это какие-то, может, из Гомеля здесь что-то связано, может быть, с этими людьми, которые хотели похитить. Ну вот, а что, если вот он говорит, что моих детей, а как наших вот? А как вот наших, если бы вот похитили? Искали бы они? Это все фейк, как говорят сейчас молодежь. Такого быть не может. Если уже будет что-то делать, так посущественнее что-то. Они в Гомельскую область привезут куда-то в подвал людей. Ну это ж не может быть. Даже по нормальной ситуации, не может такого быть. Самая коррумпированная область, наверное. Я не знаю. Я даже не могу ответить на этот вопрос. Единственное, что хочу сказать, что это вообще ужас просто и кошмар. Чтобы в наше время вот такие заявления делали люди. Это надо, наверное, быть уже совершенно людьми, которые не имеют голову на плечах. Наверное, расследование было, наверное, люди определили. Нашли какие-то органы, есть компетентные, которые этим делом занимались. Им виднее. По поводу вот этого погреба, это выдумка спецслужб, потому что это смешно даже. Мне кажется, любого остановите, спросите, что Лукашенко говорил и как связать с действительностью, то это темные мысли, и за ними последуют темные дела. Заява ФСБ России пра замах на жыццё Лукашэнкі, а таксама датычнасць да справы Польшчы хлусня, сцвярджаюць у афіцыйнай Варшаве у інтэрв'ю тэлеканалу ТВП-Інфа кіраўнік канцылярыі прэзідэнта Польшчы Анджэя Дуды Крzysztof Szczerski заявіў, што Польшча не ўдзельнічае ні ў чым падобным. І вось спадарства цытата Крzysztofa Szczerskiego, кіраўніка канцылярыі прэзідэнта Польшчы. Польшча ніколі не брала ўдзелу, не планавала і не плануе ніякіх дзеянняў для рыхтавання замаху на Александра Лукашэнку. Калі хтосьці або Лукашенка гаворыць такія рэчы, то ён хлусіць. Польшча не бярэ ўдзелу ні ў якіх такіх дзеяннях. Прашу гэта пачуць і ведаць, калі хтосьці гэта Лукашэнку падкідвае, яго падманьваюць. Альбо падманьвае сам Лукашенко. А ўжо цяпер на відэасувязі з Вільні Валерый Кавалеўскі, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па міжнародных справах. Добры вечар. Добрый вечер. Спадар Валерый, сёння адбылося вельмі важнае спатканне. Амбасадарка з ЗША Джулі Фішер у Вільні сустрэлася з кабінетам Святланы Ціханаўскай і датэрмінова фактычна абвесціла пра санкцыі. 9 беларускіх прадпрыемстваў у гэтым спісе не сталі чакаць 26 красавіка. Ці гэта выклікана скандалам, які сам Лукашенко раскруціў у суботу? Добрый вечер еще раз. Выкликано это не скандалом, потому что сам скандал фейковый, а выкликано тем, что белорусские улады не збираются вызволяць палізняволеных беларускіх. Это была галоўная перадумова для того, каб перагледзець рашэнне аб магчымым аднаўленні санкцый. А цяпер гэта уже немагчыма, это уже фактычнае аднаўленне санкцый, і это тое, што мы будзем бачыць наступствы гэта вельмі хутка, і адказнасць за гэта зноў жа належыць выключна беларускаму рэжыму. Той скандал альбо фейк, як вы кажаце, які здарыўся перад прыездам амбасадаркі у Вільню, і вось гэтая уся авантура, якая раскруцілася вакол гэтага усяго ФСБ, падключыўся да гэтага КДБ.
Ці гэта вы таксама абмяркоўвалі з Джулі Фішер? Безумоўна, мы это абмяркоўвалі, мы ведаем пазіцыю Злучаных Штатаў пра тое, што гэта хлусня, што гэта не адпавядае рэчаіснасці, і гэтая пазіцыя была заяўлена яшчэ напярэдадні прыезда амбасадаркі Фішер. Таму тут пазіцыя абодвух бакоў, і Святланы Ціханаўскай, і Фішер была абсалютна салідарная, што гэта ўсё выглядае на правакацыю і што гэтаму веры няма. Я не памятаю таго выпадка, калі Лукашенко ўвогуле казаў нейкую праўду, і я не думаю, што ў гэтай сітуацыі мы можам верыць яму зноў. Таксама гэты момант вельмі на карысць Маскве, бо гаворка ішла пра тое, каб весці дыялог, каб у гэтым дыялозе таксама Масква удзельнічала, але ці ў сённяшніх умовах гэты дыялог з Масквой магчымы? Я думаю, што вы маеце на ўвазе паміж Святланай Ціханаўскай? Дакладна. Так, безумоўна, гэтая ўся гісторыя, прыдуманая гісторыя, яна, безумоўна, аддаляе Беларусь ад магчымасці урэгулявання канфлікту з Захадам і магчымасці урэгулявання канфлікту са сваім уласным грамадствам. Не думаю, што гэта будзе спрыяць таму, каб аднаўляць нармальны дыялог паміж грамадствам беларускім і Расіяй, каб увогуле такога дыялогу насамрэч даўно не было. Мы не бачым, каб расійскія дыпламаты, расійскія палітыкі сапраўды цікавіліся тым, якія пануюць настроі сярод беларускіх грамадзян. Зараз выглядае, што Лукашенко такім ходам наблізіў сябе яшчэ больш да Масквы, але ў гэтым захоўваецца і небяспека таго, што ён думае, што ён грае гэтую карту супраць беларускага народа, супраць грамадства, але насамрэч ён перадае пэўныя рычагі ў рукі расіянам. І гэта вельмі небяспечна, і таму часткай нашага паведамлення, нашай заявы ад Святланы Ціханаўскай было тое, каб улады ўстрымаліся ад нейкіх хуткіх высноваў пра тое, што хаваецца за гэтай спецаперацыяй, і тым больш ні ў якім разе не пераходзілі да нейкіх рашэнняў, якія могуць падрываць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі, супярэчыць нацыянальным інтарэсам Беларусі. Хіба найлепш бачна, як Вашынгтон на гэта ўсё рэагуе, гэта сённяшняя сустрэча са Святланай Ціханаўскай. Гэта не словы, гэта жэсты, якія на мове дыпламатыі вельмі важныя. Амбасадарка ЗША, спадарыня Джулі Фішер, яшчэ не была ў Беларусі, бо, як кажа, не атрымала візы. Вось гэта цікавы момант. Але пры гэтым ужо не ўпершыню сустракаецца са Святланай Ціханаўскай. І гэта таксама хіба вельмі важны фактар прызнання і для афіцыйнага Менску, і для беларускага грамадства. Так, безумоўна, і Злучаныя Штаты занялі прынцыповую пазіцыю адразу пасля выбараў, калі яны заявілі, што яны не прызнаюць ні гэтых выбараў, ні іх вынікаў, і што Лукашенко не з'яўляецца легітымным прэзідэнтам. Разам з тым, амерыканскі бок неаднаразова заяўляў пра тое, што яны гатовыя накіраваць амбасадар Фішер працаваць у Менск для таго, каб выконваць свае прафесійныя абавязкі. Зараз беларускі бок заняў такую пазіцыю, выглядае на тое, што яны адкладаюць выдачу візы для амбасадара Фішер, але гэта тыпова для амерыканскай дыпламатыі працаваць шчыльна з усімі бакамі, якія знаходзяцца ў краіне ці па-за яе краінамі і прадстаўляюць інтарэсы грамадства. Святлана Ціханаўская перамагла на выбарах, і яна, безумоўна, прадстаўляе інтарэсы значнай большасці беларусаў, таму такая супраца, такія кантакты, яны цалкам абрунтаваныя. Я калі гляджу ўвогуле на спатканні Святланы Ціханаўскай, на тыя дасягненні, якія яна зрабіла, то тут увогуле ўзнікае хіба пытанне, хто тут афіцыйны Менск у гэтай ва ўсёй справе. Спадар Валер, у мяне яшчэ такое пытанне. Наступны тыдзень мае быць вельмі насычаным у Святланы Ціханаўскай. Распавядзіце, калі ласка, пра гэтыя планы. Ну, на гэтым тыдні мы сустракаемся з амбасадарам Фішер. У нас некалькі дадатковых сустрэч, у тым ліку і публічныя сустрэчы. Плануецца таксама цесная супраца са сродкамі масавай інфармацыі. Гэта тое, што будзе вельмі важна ў гэтым кантэксце. Акрамя таго, Святлана Ціханаўская будзе выступаць на парламенцкай асамблеі Еўрапарламента Евронест. Гэта спецыяльная структура, створаная пад
усходняе партнёрства. Там яна таксама будзе расказваць пра прыярытэты таго, што патрэбна беларускаму грамадству на гэтым этапе, таму што ўсходняе партнёрства насамрэч захоўвае вельмі значны патэнцыял для Беларусі, калі б мы карысталіся гэтым інструментам удала. І запланаваны яшчэ некалькі кантактаў на высокім дастаткова ўзроўні з дыпламатамі замежных краін. Пра гэта мы паведамім у свой час. Таксама, напэўна, вельмі важнае пытанне – гэта палітычныя закладнікі, якія ўвесь час колькасць павялічваецца ў Беларусі. Ці гэтыя механізмы таксама абмяркоўваліся сёння, ці плануеце іх абмяркоўваць? Вызваленне гэтых людзей? Так, безумоўна. Я нагадаю, што санкцыі амерыканскія ўводзяцца менавіта таму, што беларускія ўлады адмаўляюцца вызваляць палітзняволеных у Беларусі. І менавіта мэтай гэтай санкцыі з'яўляецца прымус да таго, каб все ж такі беларускія ўлады гэта зрабілі. Ёсць 45 дзён да таго моманту, калі санкцыі ўступяць в сілу, калі ўсе бізнесы, якія працуюць сёння з гэтымі 9 прадпрыемствамі, спынілі сваю працу, сваё супрацоўніцтва. Я думаю, што гэты час таксама можа быць скарыстаны беларускімі ўладамі для того, каб падумаць пра тое, ці варта таго, каб беларуская эканоміка атрымала такі моцны удар. І разам з тым, я думаю, што цана за выхад з-пад санкцыйнага рэжыму зараз будзе больш высокай для беларускага боку, для Лукашэнкі, чым тое, што можна было зрабіць яшчэ тыдзень таму. Таму што вызваленне палітвязняў не патрабуе ніякіх выдаткаў, не патрабуе нейкіх неверагодных рашэнняў і палітычнай волі. Это тое, што можна было зрабіць вельмі даўно. Все гэтыя людзі не вінаватыя ні ў чым. Яны церпяць у турмах абсалютна на незаконных падставах. Таму яны павінны быць вызваленыя ўжо даўно. І зараз яшчэ не позна гэта зрабіць. Гаворыць прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па міжнародных справах Валерый Кавалеўскі на відэасувязі з Вільні. Дзякуй вам за гэтую размову і будзем сачыць за вынікамі. На сёння ставім спадарства кропку. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Ужо праз некалькі хвілін аб'ектыў. Інфармацыйнае падсумаванне дня ў мяне напрыканцы момант памяці і салідарнасці. Наша журналісткі Даша Чульцова і Каця Андрэева ўжо 156 дзён за кратамі. У бліжэйшую пятніцу ў судзе чакаецца апеляцыйны працэс у іх справе. Будзьма разам. Да сустрэчы ў эфіры заўтра пунктуальна о 20:00. Буду чакаць. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу. Свободу журналистам! Свободу журналистам! Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы знаходзімся на праспекце пераможцаў у Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў.
Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком. Я и правда не собиралась никуда уезжать. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. Вітаю, спадарства, з вами Ярослаў Сцешык, у эфіры «Аб'ектыў». Горадня Азот пацвердзіў няпланавае спыненне двух цэхаў – Аміяк-4 і Карбамід-4. Адміністрацыя заводу заяўляе, што пагрозы працаўнікам і ўсёй горадні няма. А што яшчэ сёння ў навінах? ФБР і ЦРУ не ў курсе, што яны спрабавалі забіць Лукашенку. Я считаю, это бред. И если анализируя новости, военный переворот гражданские люди совершить не могут. Это может оформиться у размещения войсковой базы и войскового контингенту российского у Беларуси. Палітвязням пагражаюць забраць дзяцей. Нас наказывают в первую очередь детей. И дети, которые в принципе ни в чем не виноваты, остаются без попечения близких и родных людей. Макей паляцеў насустрач еўрапейскім санкцыям. У чацвёртым пакеце будуць і прыватныя асобы, і фірмы. А санкцыі размарозіў Вашынгтон. Ну, уласна, Злучаныя Штаты Амерыкі размарожваюць санкцыі супраць канцэрну «Белнафтахім» і яшчэ 8 беларускіх прадпрыемстваў нафтахімічнага комплексу, уведзеныя за парушэнні правоў чалавека. Вашынгтон не будзе чакаць 26 красавіка, бо чыноўнікі Александра Лукашэнкі адмовіліся вызваляць палітвязняў. Пра гэта паведаміла амерыканскае міністэрства фінансаў, а таксама інфармацыю пацвердзіла амбасадарка ЗША. Падрабязней Ірына Драфейчук. Праз паўтара месяца зноў пачнуць дзеяць санкцыі ЗША супраць 9 беларускіх прадпрыемстваў. Пра гэта падчас сустрэчы са Святланай Тихановскай у Вільні паведаміла амбасадарка Злучаных Штатаў у нашай краіне Джулі Фішер. Остановить возобновление санкций можно только в том случае, если насилие будет прекращено, все люди, находящиеся за решеткой по политическим мотивам, будут освобождены, и режим сядет за стол переговоров о передаче власти и проведении новых выборов, президентских выборов в этом году. Бліжэйшымі днямі будзе вядомая і дата, калі Еўразвяз увядзе супраць беларускіх чыноўнікаў ужо 4-й пакет санкцыяў. Яшчэ амаль 70 асобам, датычным да рэпрэсіяў у Беларусі, пагражае не толькі забарона на ўезд у Еўразвяз, але і абмежаванне на банкаўскія рахункі. Калі не адбудзецца дээскаляцыя рэпрэсіяў, калі палітычныя вязні не будуць вызвалены, гвалт на вуліцах не спынены, санкцыі будуць толькі пашырацца. І толькі ад Лукашэнкі залежыць, каб гэтыя санкцыі былі знятыя. Апроч таго, вядзецца праца над сінхранізацыяй еўрапейскіх і амерыканскіх санкцыйных спісаў. Самі па сабе санкцыі не прывядуць да дэмакратыі, падкрэслівае Франак Вячорка, але ў камбінацыі з іншымі інструментамі могуць вызваліць палітвязняў і спыніць гвалт. Развязаць жа праблему ў Беларусі могуць толькі грамадзянская супольнасць і працяг пратэстаў, мяркуе Уладзімір Мацкевіч. Санкцыі, дапамога Еўразвязу, Злучаных Штатаў, там расійскіх апазіцыянераў, краіны і так далей, гэта толькі адзін са шматлікіх фактараў, якія дапамагаюць нам, могуць дапамагчы, калі мы самі ведаем, што рабіць. Адначасова з пашырэннем санкцыяў Еўразвязу і Злучаных Штатаў адбываецца візіт міністра замежных справаў Беларусі Уладзіміра Макея ў Швейцарыю. Паводле афіцыйнай версіі, паездка звязаная з удзелам у 69-й сесіі Еўрапейскай эканамічнай камісіі ААН і сустрэчамі з шэрагам еўрачыноўнікаў, сярод якіх вярхоўны камісар ААН у пытанні правоў чалавека. У фокусе ўвагі актуальнае пытанне міжнароднага парадку дня ў сферах дзейнасці контрпартнёраў, беларускі падыход да праблемаў, якія ўваходзяць у зону адказнасці кожнай з названых арганізацыяў, а таксама іншыя тэмы, якія ўяўляюць узаемную цікавасць. Уладзімір Мацкевіч перакананы, што ААН не можа паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, пакуль тая не пагражае суседзям.
Калі б Беларусь стала удзельніцай войны России супраць Украины, напрыклад, то тады ААН мог бы отреагировать. Ну і то вельмі слаба. А вось санкцыі і такія дзеянні могуць прыняць іншыя міжнародныя арганізацыі, структуры кшталту еўразвязу. Але, мяркуе Франак Вячорка, насамрэч гэта санкцыі дзеюць, і таму Уладзімір Макей едзе ратаваць сітуацыю. Мэта гэта патлумачыць, чаму яны б'юць людзей у турмах і апраўдаць гэты гвалт. Маўляў, мы не вінаватыя, гэта крымінальнікі, гэта злачынцы, але ніякай дабрачыннай, высакароднай мэты за яго словамі, за яго візітам няма. Палітвязнямі ў Беларусі праваабаронцы прызналі 354 чалавекі, і гэты спіс увесь час пашыраецца. Ірына Дарафейчук, Белсат. Польшча і ЗША абверглі сваю датычнасць да падрыхтоўкі перавароту ў Беларусі і замаху на Александра Лукашэнку, пра што заяўляў сам Лукашенко і расійскае ФСБ. Пра лукашэнкаўскі замах з пераваротам нават Уладзімір Путін пытаў у Джо Байдена. Рэакцыю захаду на абвінавачанні Крамля і Лукашэнкі адсочвала Юлія Цяльпук. Нечакана і мэтанакіравана дзяржсмі раскручваюць новую злачынную групоўку. Фядутую Зянкова ў Маскве затрымлівала ФСБ, здымкі перадало айчыннай і беларускай прапагандзе. Заявы зрабіў і Лукашенко. В планах захват ребенка, одного, второго, как получится, посадим погреб. Кстати, в Гомельской области погреб подготовили. Мы задержали группу, они провели, нам показали, как они это все планировали. Жыхары Гомельшчыны не асабліва вераць у гэтае апавяданне. Я считаю, что это ни одного слова там правда нет. Я считаю, это бред. И если анализируя новости, военный переворот гражданские люди совершить не могут. Могут совершить только силовые структуры. Откуда же я знаю? Фантазия безмерна, безгранична. Далей больш. Маўляў, у Менск меліся прыбыць амерыканцы, ці то з ЦРУ, ці то з ФБР, дакладна не памятае. Мы обнаружили их желание явиться в Минск и уже заняться организацией покушения на президента и детей. Лукашенко заявіў, што абураны такімі паводзінамі ЗША. Падмацаваў гэтае выказванне кіраўнік Крамля. У тэлефоннай размове з прэзідэнтам Джо Байденам Уладзімір Путін узняў тэму пробы дзяржаўнага перавароту ў Беларусі, паведаміла прэс-служба прэзідэнта Расіі. Я не думаю, что тут можно умоўны лад уживать. Відавочна, что планы абмяркоўваліся абсолютно конкретныя и абсолютно деструктыўныя. Это тое, что можно сказать з упэўненасцю. Правакацыяй, створанай на пару з маскоўскімі калегамі, называе палітолог Павел Усаў усю гэтую гісторыю з нібыта планаваным пераваротам і замахам. Заява Пяскова нагадала адмыслоўцу гісторыю з нібыта распятым у Данецку хлопчыкам, якая дапамагала Расіі ў свой час стварыць глебу для ўзброенага ўмяшання ва ўкраінскі канфлікт. Оформиться у размяшчэнні вайсковай базы ці вайсковага кантынгенту расійскага ў Беларусі, каб цалкам контролировать ситуацию в Украине и не допустить уварвання НАТО на территории Беларуси. Ну а з іншого боку, безумовно, гэта повестка, якая будет продаваться заходнім краінам. Сённяшняя размова Пуціна з Байденам пра Беларусь сведчыць пра тое, што Крэмль на згоду Лукашэнкі распачынае падрыхтоўку да акупацыі Беларусі, удакладняе эксперт. Дзярждэпартамент ЗША зрабіў, што мог, адмовіў датычнасць да гэтай справы. Мы бачылі паведамленне ў дзяржаўных СМІ Расіі абмеркаванай змове супраць Александра Лукашэнкі, а таксама ягонае непасрэднае сцверджанне аб гэтым у СМІ. Любая здагадка аб тым, што ўрад ЗША стаяў за гэтым ці быў уцягнуты ў спробу забойства Лукашэнкі, з'яўляецца абсалютна ілжываю. Абурылася і абвергла свой удзел і Польша, паколькі федэральнае бюро сцвердзіла, што ў расійскую сталіцу фігурант новай справы Юрый Зянковіч прыбыў пасля праведзеных кансультацыяў у ЗША і Польшчы. Юлія Цяльпук, Белсат. Эканамічны суд Берасцейшчыны зачыніў польскую школу. Фармальна ў мэтах абароны дзяржаўных і грамадскіх інтарэсаў адміністрацыі Ленінскага раёну гораду Берасця. А па сутнасці ў межах разгрому незарэгістраванага саюзу палякаў у Беларусі і крымінальных справаў супраць яго чальцоў. Пра іншыя суды і прысуды панядзелка распавядзе Ірына Карніенка. До 3 гадоў 6 месяцаў калоніі агульнага рэжыму. Такое рашэнне 3 магілёўцам агучыў суддзя Круглянскага раённага суда Магілёўшчыны Дмітрий Сосновский. Вырак за абразу Лукашэнкі и злостное хулиганство. Ольга, чего ты не признаешь вину? Потому что я не совершала
То есть я не считаю, что я уголовно преследуюсь незаконно. Магілёўскіх партызанаў затрымалі яшчэ ў лістападзе за лялькі чыноўнікаў. Меркавана, адна з іх была падпісаная Лукашенка. Да суда ў крымінальнай справе дайшлі толькі 3 з 8 затрыманых. Судовы працэс зрабілі закрытым. Журналісты змаглі трапіць толькі на першае і апошняе паседжанне. Костюмы у меня были с работы. Я их набил соломой и привез, надел одежду и привез. То есть вы таким образом что хотели доказать? Таким образом свою политическую позицию несогласия. За допісы ў сацыяльнай сетцы УКонтакце, якія суд прызнаў абразою Лукашэнкі, пакаралі яшчэ 2 чалавек. Жыхар Бялынніцкага раёну атрымаў 1 год хіміі, а жыхарка Стоўбцаў 2 гады хатняй хіміі. У судзе Маскоўскага раёну Менску ў справе Белгаспромбанку апыталі намеснікаў Віктара Бабарыкі, Александра Ільясюка и Сергея Шабана. Создание видимости какого-то дела, скажем так, да, перечислением этих томов бесконечно, да, как будто действительно там что-то важное имеется, действительно там что-то там якобы преступное имеется, хотя по факту вообще ничего, ни о чем. Любого из нас можно взять, какие-то вещи дома пособирать, сделать опись, часами ты перечислять, и будет впечатление, что ты в чем-то виноват. Раней намеснікі Бабарыкі не лічылі, што робяць нешта заганнае. Але цяпер на судзе распавялі пра атрыманне, цытата, незаконнага грашовага ўзнагароджання. Маўляў, паміж абвінавачанымі была дамова аб атрыманні доходаў у выглядзе дывідэндаў ад уладання замежнымі кампаніямі. Моя компания работала с Белгазпромбанком, и я просто представляю, что такое получить там кредит. Мы, в принципе, это делали, и сколько надо документов, и сколько надо согласований. Поэтому все вот эти вот выводы следствия о каком-то протекционизме каким-то там компаниям, ну, значит, они просто не представляют, как работает банк. Раней Віктор Бабарыка заявіў, што былыя калегі агаварылі яго пад ціскам у СІЗа КДБ. Сам же банкір даваць тлумачэнні адмовіўся і назваў справу палітычна матываванай. Я считаю своим долгом прийти, послушать, что происходит, на чем строится обвинение, действительно ли все так. Ну, пока я ничего серьезного вообще не вижу. Вижу, что человек просто делал свою работу, и за это сейчас его судят. У Чавусах же распачаўся суд над кіраўніком ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі ў Магілёўскай вобласці Уладзімірам Дударавым. Яго, як і топ-менеджера ў Белгаспромбанку, затрымалі 11 чэрвеня. 3 гады хатняй хіміі для валанцёркі і маці 3 дзяцей Ганны Сунгуравай патрабуе дзяржаўнага абвінаваўца Зубко. У судзе Першамайскага раёну Менску прайшлі спрэчкі ў яе справе. Ганну вінавацяць паводле 342 артыкулу Крымінальнага кодексу за актыўны удел у мирных митингах. Пока у нас нет справедливости. Так могут любого и каждого задержать и предъявить все, что угодно. Згодна абвінавачванню, 9 і 10 жніўня Ганна была ў натоўпе, рабіла гучныя выклікі і перашкаджала нармальнаму функцыянаванню прадпрыемстваў і транспарту. Ёй выставілі грамадзянскі пазоў на 2361 рубель. Сваёй віны Ганна не прызнала, а ў апошнім слове проста падзякавала ўсім за падтрыманне сваёй сям'і. Казалось, не в той час, не в том месте, вот и все. Яна просто в той час ехала на машине, верталася додому. І я не ведаю, ніяким чином, мабуть, там оказалася у тим місці, де тоді 9 а там 10 жніўня, калі ўсё гэта адбывалася. Адвакат Ганны просіць для яе апраўдальнага выраку. Ужо заўтра аб 11 гадзіне суддзя Святлана Чараповіч агучыць сваё рашэнне. Ірына Карніенка, Белсат. І ў працяг тэмы. На сувязь перастаў выходзіць былы следчы і палітвязень Яўген Юшкевіч. Пра гэта паведаміла выданне «Наша Ніва» са спасылкаю на ягоных блізкіх. Бліз яго дому бачылі міліцыю. Як паведамляе тэлеграм-канал Антона Матолькі, Юшкевіча затрымалі. Цяпер у ягонай кватэры адбываецца ператрус. Летась у снежні былому следчаму змянілі меру стрымання з ізалятару на падпіску аб невыездзе. На яго завялі крымінальную справу пасля ўдзелу ў праекце «Buy Change», які дапамагаў уладкоўвацца былым сілавікам. Адразу некалькі асуджаных палітвязняў праз сваякоў змаглі паведаміць, што ў калоніях іх пазначаюць адмысловымі каляровымі біркамі на вопратцы, менавіта як палітычных. Падобныя рэчы беларусы перажывалі ў сваёй гісторыі ў 20 стагоддзі. А на тых, каго цяпер судзяць па крымінальных справах, звязаных з пратэстамі супраць міліцэйскага садызму, ціснуць праз самых блізкіх. У фігурантаў палітычных крымінальных справаў дзяцей забіраюць у прытулкі і чужыя сем'і. Тэму працягне Катя Малей.
Сын Анатолия Маушука Сергей и нявестка Алена – одни з 14 фігурантаў пінскай справы. Іх абвінавачваюць ва ўдзеле ў масавых беспарадках у ноч з 9 на 10 жніўня. Пацярпелымі ў справе выступаюць больш за 100 працаўнікоў міліцыі і чыноўнікаў. Фігурантам пагражае до 6,5 гадоў колонии. Если их самосудят, так с детьми это вообще будет проблема. Во-первых, детей деть некуда. И самое худшее, что их может дать, это приют. Они находятся, это, во-первых, дети будут вспоминать мать, это, во-первых, идет такая психика, давление на детей получается, им будет такая травма психическая, что они по 40 лет не будут видеть ни папу, ни маму. А что касается, конечно, возьмет заботу о детях, но лучше, чем отец и мать, никто не заменит. У сям'і Маушукоў 5 дзяцей, 2 непаўналетніх. Для 5гадовай Карыны цяпер шукаюць апякунскую сям'ю. 10гадовую Ангеліну у верасні проста са школы забралі ў прытулак. Апеку над дзяўчынкаю узяла ейная хросная. Сын в таким шоковом стане, что у него забрали на другий раз компьютер. Зараз он у бабули, так и доходит от всего этого. Он одночасово лишился и телефона, и компьютера, на яким вчився, на яким робив хатні завдання, які йому просто необхідні для школи. Да берасцейскага ж актывіста Андрэя Шарэнды прыйшлі з піратрусам у мінулую суботу. Забралі тэхніку і завялі крымінальную справу паводле артыкулу 361. Заклікі да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. Пад крымінальным пераследам таксама жонка Андрэя. Паліну Шарэнду-Панасюк вінавацяць у гвалце ў дачыненні працаўніка міліцыі. Цяпер яна чакае суда ў СІЗА, а Андрэй разам з 2 малымі сынамі Паліну дома і не разбірае без яе навагодняй ялінкі. Доброе утро, встаем. 30гадовая віцеблянка Ганна Куліева выхоўвае 4 непаўнагадовых дачок. Пасля прэзідэнцкіх выбараў Ганна, абураная агрэсіяй з боку сілавікоў, узяла ўдзел у пратэстах. Здесь вот 5 моих постановлений по судам, 4 по части 2 и 1 по части 1. За гэта яе пакаралі штрафамі, агульная сума якіх склала больш за 4,5 тысячи рублёў. Каб іх заплаціць, Ганна збіраецца браць крэдыт. Воспитываем все-таки детей, девочки. И вы сами понимаете, надо и покормить, и обуть, и одеть. Это мы, взрослые, можем чем-то себе отказать, а детям ты не откажешь. Ціск праз дзяцей на сем'і, у якіх бацькі маюць актыўную грамадзянскую пазіцыю, з'ява не адзінкавая. По факту получается, что у нас наказывают в первую очередь детей. И дети, которые, в принципе, ни в чем не виноваты, остаются без попечения близких и родных людей. Разлука с родителями – это такая боль, это такая проблема и трагедия. И по факту получается, что наши власти воюют с детьми, а не со взрослыми. Маці Ангеліны і Карыны Алена Маушук утрымліваецца за кратамі ў межах пінскай справы ад 10 жніўня. Жанчына цяжка перажывае разлуку з дзецьмі. І калі ў судзе пачула патрабаванне пракурора 6,5 гадоў калоніі, напісала ў шытку: «Я павешуся». Родныя баяцца за стан Алены. Прысуд суддзя Яўген Брэган агучыць 30 красавіка. Катя Малей, Белсат. Еўрапейскі суд правоў чалавека скіраваў расійскаму ўраду запыт аб стане здароўя зняволенага апазіцыйнага палітыка Алексея Навальнага. Суд запытаў аб стане здароўя Навальнага, ягоным праве на жыццё, аб жорсткім абыходжанні і катаваннях. Раней атручанага хімічнай зброяй маркі «Навічок», цяпер Навальнага перавялі з калоніі ў горадзе Пакроў у калонію гораду Владзімір, дзе ёсць шпіталь. Асуджаны кіраўнік фонду барацьбы з карупцыяй Алексей Навальны 20-й дзень трымае галадоўку, патрабуючы, каб яму прадставілі медычную дапамогу. Турэмная адміністрацыя заяўляе, што ягоны стан здароўя задавальняльны, але дактары палітыка апублікавалі вынікі ягоных аналізаў крыві, дзе бачная блізкасць да крытычнага стану здароўя. Ёсць верагоднасць, што спыніцца сэрца. Сёння з Навальным сустрэўся адвакат насуперак дзеянням турэмнікаў. На 21 красавіка штаб Навальнага анансаваў акцыі за ягонае вызваленне, якія пройдуць ва ўсіх буйных гарадах Расіі. Але галоўным для нас застаецца Беларусь. Насуперак дзяржаўнаму тэрору, рэпрэсіям і запалохваннем тэрактамі беларусы працягваюць пратэставаць супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцэйскага садызму. Акцыі супраціву, за якія цяпер пагражае крымінальная адказнасць, ладзяць жыхары і сталіцы, і рэгіёнаў, а беларусы замежжа ладзяць акцыі салідарнасці. Выбор свой, повстань, народ, герой!
Жыве наша спадщина і жыве Беларусь! Белорусы з Києва передають привітання нашим родним медикам Білорусі. Пакуль гэта ўсе навіны, але праз момант вас чакае размова дня Віталя Цыганкова пра лукашэнкавыя інтэграцыйныя танцы з крамлёўскімі зоркамі і чаканне удару ў спіну ад партнёра Уладзіміра Пуціна. А я з вамі развітваюся і зычу добрага вечара.